Усё, амаль што скончыў. А я яшчэ не зусім. Феечка, тут яшчэ зусім і дзяўчынка такая пяшчотная. Покажи, покажи. Ага, прыгожая дзяўчынка-феечка. Табе падабаецца. А яе чароўная палачка? Падабаецца. Ой, я рады. А у цябе якая атрымалась феечка? Не покажу. Я яшчэ не скончыў, не глядзі. Ой, малюй, я не буду табе перашкаджаць. Не ўсе ж такія шпаркія, як ты. Паспяшайся, людзям на смех. Не разумею то, чаму у цябе так нечакана змяніўся настрой. Добра так сядзелі, пілі гарбату з цукеркамі, малявалі феечку, размаўлялі. Ага. Пакуль нехта выхваляцца не пачаў. Феечка ў мяне атрымалася такая пяшчотная. Прабач, Топалі, я не выхваляўся. Ты сам сказаў, што моя феечка прыгожая. Ну, сказаў. А зараз не перашкаджай. А я не перашкаджаю, магу нават дапамагчы дамаляваць. Не. Я сам. У мяне іншая тэхніка малявання. Ты так не умееш. Ну, як хочаш, пайду тады. О, кубачкі пасля гарбаты памыю. Правильно! А я за гэты час дамалюю. Так, нельга дапусціць, каб феечка ўбачыла, што Цёма лепш малюе, чым я. Будзе тады больш яго любіць, чым мяне. Зараз крыху падпраўлю гэты малюнак. Так. Ой, тварык, паплыў крыху. А што гэта з чароўнай палачкай? Цудоўная работа! Малайчына, Топа! Прывітанне, Топа! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Добры вечар, феечка! Ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі! А мы тут з Цёмам рыхтавалі сюрпрыз для вас. Цікава. А дзе Цёма? Ой, хутка вернецца, пайшоў кубачкі мыць. А, феечка, а можа вам гарбату прыгатаваць? А частуйцеся цукеркамі. Не, дзякуй, я ўжо піла гарбату. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, феечка. Прывітанне, Цёмач. А мы з Топом вас чакалі і нешта тут падрыхтавалі. Топа, у цябе ўсё гатова? Всё, готово. Феечка, мы намалявали ваши портреты. Я вас у дзяцінстве, а Топа... Ой, я не ведаю, мне не показаў. Але зараз вы самі ўбачыце. Вось мой. Ой, што гэта? А вось мой. Ваш портрет, феечка, у сучаснай тэхніцы. Падабаецца? Сапраўды, вельмі арыгінальная падача. Цёмачка, што з табой? Не могу поверить своим вошам. Тварик расплылся и зусім непрыгожий стал. А чароўная палочка уже не палочка, а некая пляма. Не хвалюйся, Цёмачка. Это не ваш портрет, феечка. Не глядите, лепш, не глядите. Я ведаю, мой мілы, што ты вельмі прыгожа намаляваў мой партрэт. Супакойся, калі ласка. А можа, Топа бачыў, што здарылася з партрэтам? Я? А чаму я павінен гэта быў бачыць? Я маляваў і так захапіўся, што нічога вакол не заўважаў. А я дамаляваў, пасля пайшоў мыць кубачкі. Топа, ты ж застаўся побач з маім малюнкам. Ты нічога падазронага не заўважыў? Не, нічога. Ой, прыгадаў, як я мог забыцца? Ой-ой-ой-ой. Ты ж, Тёмачка, калі збіраў кубкі са стала, некалькі кропель гарбаты капнуў на свой малюнак. Вось так.
Сапраўды так было? У кубочка гарбата была на самом дне. Я аккуратненько отнес ее на кухню и ничего не разлил я по дороге. А ты просто не заўважыў, спяшаўся. А ти, Топа, на свої вочі бачив, як Тьома розлив гарбату на малюнок? Так, краєм вока бачив, але не сказав йому, каб не засмутився. Ну, Топа, ведаешь, каб одразу промокнули кропики, портрет не сапсовался зараз. Эх ты, Чаба. Не засмучайся, Тьома. Ну, іншим разом намалюєш. А зараз у Феечки ёсць яе портрет, який я намаляваў. І ён ёй падабаецца. А ведаеце, што мы зараз зробім? Что? Мы малюнок аднавім, вернем яго ў мінулае, калі... Не-не-не-не-не, не трэба. Як это не треба? Что ты такое говоришь? Ты ж сам бачив, який портрет був пригожий, покуль плями його не сапсовали. Зараз выправим. Сидите плямы ў кубок, адкуль упали кроплями, и малюнок сапсавалі. Ну вось, готово. О, цуд атрымаўся! Дякую вам, вялікі Феечка! Ой, дзякуй табе, Тёмачка. Я такая прыгожая, як была ў дзяцінстве. Я таксама казаў, што прыгожа атрымалася. Але ви бачили, куди вярнулися кроплі, які сапсавалі малюнок? Ось у гэтую шклянку. Топа, а ты нічога не хочаш нам сказаць? Ой, а вы уже здогадалися, так? Вам чароўная палочка подказала? Мне не палочка подказала, а маё сэрца і вочы. І што падказалі? Тёмачка, гэта я сапсаваў твой малюнок. Тёмачка, я виновата, ну прабач, калі ласка. Ти, Топа, навошта? Ну, бачыў, што ў цябе портрет Феечкі атрымаўся значна лепшы, чым у мяне. І такая зайздрасць да мяне падступіла, што не стрымаўся і запэцкаў твой малюнак. О, Топа! Я вырашыў, што калі Феечка ўбачыць твой прыгожы і мой так сабе малюнак, то цябе будзе больш любіць, чым мяне. І дарэмна. Я люблю вас аднолькава моцна, незалежна ад вашых творчых здольнасцей. У кожнага яны розныя. Ой, мне зараз вельмі сорамна. Тёмачка, ты больш не будешь со мной сябраваць? Топа, я не злуюся, ты ж ва ўсім прызнаўся і папрасіў прабачэння. Я прабачаю, але так больш не рабі. Ніколі не буду, абяцаю. Мы верым табе. А я вельмі рада, што ты ва ўсім прызнаўся і зрабіў высновы. Забяру вашы малюнкі ў сваю калекцыю. Дзякуй вам за старанні. Ну а зараз глядзім мультфільм? Давайте. Ну а зараз, сябры мае, час рыхтавацца да адпачынку. Мыем лапкі і тварыкі, чысцім зубкі. І ў ложачкі спаць. На мягкие подушечки, под теплые ковдрочки. Добрай ночы, сябры, і чароўных усім сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки.
Вось машины ў гаражы, ты таксама каля мамы, ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай.